госдарство возвятая державная установа адукации гимназия номер 56 города гомеля и мы прямаем выклик а державной установы адукации лицей номер один города минска и представляем вашу вазе наш проект про самый невычайальный таямничший куток беларуси гомельская посьия где мы маем счастье жить едать кто мы не забывать откуль мы выше только тады и Колі мы будем ведать от куль мы, какими были, мы можем ведать хто, едать цану сбе, своему жыццю, так вызначал мелиш і дайный пафос свою задумку, якой суджано было стать я в уголовной книгой. Ён говорил: Хочу познаёмить іншие народы с белорусами, показать, хто мы такие. У сём от сне угравала,бот мачув вёрды двух колераў волосы, поўзна лоб, опаллены солнцем, застила вочы, ёк наволыя, яшчэ амаль дзіцячыя груді, прыклейваў да спины ўшэнт змакрывую сарочку. Каоса становлася ўсё цяжэйшее. Ру наліваліся ў томаю, болели у локцях і плячах, слабе, ногам быломлосна. Млосць расплывалася і па ўсім целе. Хацелася сесці, З тягам часу жаданні гэтае не толькі не адыходзіло, а ўсё мыцнело. сесть, хоть накопину, хоть у вау, посядзеть трохи, отпачыць, А там можно зну стать, зноў ісці. Зялёный гэты хлопец ужо з найпершага маленства адчуў, што жыццё не вясёлое, бесклапотнае свята, а найбольш доўгі і клопатныбуд, что трэба цяпець, Уусіх мудрастей жыцця ён, як адну з найпершых уведаў, трывай, цяпі, Усім цяжко бвае, Усе терпяць, цярпі і ты. Усё лето перад хатой чарнушкаў тихо хрелася на солнце маладзіка, С тонкім як дубецка маём рае. Ніхто уранях бадае не заўважыў, Ка і хтосазі бачылі як трэба яе і тады, калі яна красавіцкой раніцай апранулася у лёгкое разрыстае зеленое платці сквол рэзныхлістоков І несподдзявана адбылося незвычайна Тхае, невідная рабина заоружавела зазрачала ярким кідкім хараством гарачым колымем агістых ронок іні адны вочы необбыкаый, чарвелы ў жыццёвых пакутах да хараства глядзелі здзіўлена, зачаравана. Глязі ты, як тая рабина звіла ў гэтае оганна. Яшчэ здаецца, учора была гарэза подлетак, А вось ужо глядзіце у самойй добрай пары дзяўчына, у самой красе сваёй, калі толькі выросла.